вечір, дівчинки і хлопчики. Ведайте, а мені надокучило бути звичайною Яною. Я завсюди така правильна, роблю все як треба. І я лічу, що це зовсім не весело. Бо усі ведають, чого від мене чекати. Ніхто ніколи не скаже: Яночка, це справді ти? Але я вирішила все змінити. І сьогодні ви, сябри, мене не познаєте. Ось глядите, що зараз буде. Добрий зорний вечір, дівчинки і хлопчики. Космічне привітання, Яночка. Привітання, Еліна. І до побачення. До побачення? А куди ти собралася? Час доволі поздній і колиханка вже почалася. А я нікуди і не збираюся. А чого то я пойду зі свого покойчика? А навіщо ти тоді розвідуєшся? Бо ти зараз повинна будеш полетіти отсюль. Я полететь? А куди і навіщо? Я ж тільки прилетіла. Ти завітала до нас у гості, так? Так, дивне питання. Ви ж самі завсюди мене кличете. Але з сьогоднішнього дня у нас нові правила для гостей. Так, цікаво. І хто ці правила придумав? Я. Ти? Я ще цікавій. І коли? А некілька хвилин тому. Ну, Яночка, ти мене сьогодні здивляєш. Ой, ось бачите, я вже здивила Еліну. Ура! У мене все отравливается. Давай тлумач, Яночка, що у вас тут за нові правила? Слухай уважливо. По-перше, ті, хто прибуває у колиханку, з сьогоднішнього дня повинні приносити з собою, ну, наприклад, яке-небудь упригоження для мене. Заколочку, патерки, бронзолетик, а що завгодно. Тільки кабридж була з густом подобрана і пригожа. Во. Яночка, я тебе не познаю. Ой, ось і чудово. Коли б топа потребував з кожного колиханочного гостя присмаки, я б могла ще повірити. О, дякую за ідею. І я ще нехай кожен гость несе присмаки для топи. А Буслик не покридиться, що гості будуть приносити подарунки тільки для тебе і топи? О, справді. І Буслик не повинен заставатися без подарунків. А значить, це ще усі будуть обов'язані приносити цацки для Буслика. І ще книжки для Рисі, во. Ніщо собі! Яночка, ти тільки уяви. У вас у колиханці много гостей буває, так? Доволі много, це правди. І коли кожен буде приносити у пригоженні для тебе, присмаки для топи, цацки і книжки для Буслика і Рисі, у ваш покойчик хутко нельга буде зайти. О, гэта яшчэ чаму? Тому що повсюль будуть бронзолетики з патерками, диперники з цукерками, машинки, цацки, і більше місця ні для кого не застанеться. Ой, сапраўды, гэта я нейкія неправільныя правілы придумала. Вядома, няправільныя. Падарункі патрэбна прыносіць на дзень нараджэння ці на іншыя святы. Можна прывезці сябру сувенір з падарожжа. У нас на планеце існуюць такія традыцыі. Эліночка, і на зямлі, звичайно, усё так і адбываецца. А яшчэ падарункі павінны быць ад шчырага сэрца, а не па нейкіх там правілах. І што ж тады мне рабіць? Привітання, сябры, рмоў! Эліна, Яна, прабачце за спазненне. Я тренировалася і забылася на час. Рыся, ты якраз своечасова. Тут у Яночкі нейкія праблемы. Не нейкія, а одна праблема, але вельмі сур'ёзная. Давай, рассказывай. Я выдатный специалист по решению розных проблем. Яна вырашыла прыдумаць новыя правілы для гасцей калыханкі. Ды справа зусім не ў правілах. А ў чым? А у тым, што я вырашыла змяніцца. Хачу перастаць быць звыклай Яны, каб усе глядзелі на мяне і здзіўляліся. Ой, так, задачу я зразумела. І ты зможаш Яне дапамагчы? Безумоўна. Але гэта будзе складана. Нічога, складанасці мяне не палохаюць. Добра. Значыцца, ты, Яночка, павінна заняцца нейкімі нязвыклымі справамі. Напрыклад? Напрыклад, выбраць некае незвычайнае хобі і дасягнуць у ім поспехаў. І што ты мне прапануеш, Рыся? Хочаш, я буду вучыць цябе разным прыёмчыкам
і ти зможеш адолець любого хулігана у дворы. І нават калі ён будзе мацнейшы за мяне, Але ты будзеш лепш падрыхтаваная і справішся з тым, хто мацней. Не уяўляю Яначку, якая будзе з кімсьці біцца. а не біцца, а абараняць малых і слабых. Ой, Рыся, гэта сапраўды можа ўсіх здзівіць. Мне падыходзіць твой план. Ну, вядома, хто ж чакае ад прыгоженькай, маленечкай дзяўчынкі, што яна валодае нейкімі прыёмчыкамі? Ой, Рыся, якая ж ты малайчына. Я ўсё зразумела. Што ты, Яначка, зразумела? А тое, што здзіўляць сяброў знаёмых трэба не новымі правіламі і не патрабаваннем падарункаў. Усіх можна здзіўляць новымі магчымасцямі, а яшчэ самымі рознымі глыбокімі ведамі. Ой, і гэта мне падыходзіць. Веды я буду набываць. Вось у цябе, напрыклад, Іліначка. Ты ж будзеш расказваць мне пра сваю планету. А я буду ўсім пераказваць тое, пра што пакуль не чуў ніхто на зямлі. Добра, я згодная паспрабаваць сябе ў ролі настаўніцы. Выдатна! І хутка вы мяне не пазнаеце, сябры. Рыся, Іліначка, калі прыступім да заняткаў? Прапаную адкласці іх на заўтра, а зараз можам паглядзець цікавы зямны мульцік. Цудоўная прапанова! Ой, давайте глядзець. Ай, давайте. Цікавыя былі мульцікі. Але зараз час чысціць зубкі, мыць тварыкі і класціся спаць. Гэта і правіламі змяняць не збіраемся. І правільна, Рмау! Спяшаемся ў ложачкі. Дабрана ж, дзяўчынкі і хлопчыкі. І зорных усім сноў. Довгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.